Па праваслаўных традыцыях 40 дзён з таго моманту, як мы тут пахавалі наш з вами асноўны закон, Канституцыю Рэспублікі Беларусь. Можа, хто скажа, гэта якаясьці які цыркавы нумар ці што, а гэта насамрэч гэта так. Мы з вами не адчулі нават таго, што яе няма. І сёння душа нашага асноўнога закона пакінула гэту зямлю і пайшла ці паляцела да неба.